У Новоградскім раёне масавая гібель рыбы. У Міністэрстве прыроды пацвердзілі гэты факт, а прычынаю інцыдэнту назвалі забруджванне вады гноем. На гібель рыбы ў рэчцы Ятранка паскардзіліся жыхары вёсцы Ярошычы. Людзі звярнулі ўвагу на меркаванае забруджванне вадаёму сцёкавымі водамі з мясцовай малочна-таварнай фермы, што належыць сельскагаспадарчаму прадпрыемству «Свіцязь». Акрамя Новоградскай горрайінспекцыі аховы прыроды і навакольнага асяроддзя на месцы экалагічнага здарэння прыбылі працаўнікі Лідскай міжраённай лабараторыі аналітычнага кантролю. По данному факту производится отбор компонентов окружающей среды на предмет загрязнения химическими веществами. По результатам проведения проверки в отношении субъектов хозяйствования, а также должностных лиц СРДУП «Свитязь» будет дана правовая оценка. Новая ахвяра ўжо не новай махлярскай схемы. 86-гадовая жыхарка Менску аддала тэлефонным махлярам 42 тысячы рублёў. Паводле сталічнай міліцыі жанчыне патэлефанаваў невядомы і назваўся следчым. І лжэслужбоўца паведаміў пенсіянерцы, што ейны пляменнік вінаваты ў сур'ёзным дарожна-транспартным здарэнні. Каб пазбегчыць крымінальнай адказнасці ды аплаціць аперацыю пацярпеламу, тэрмінова патрэбныя грошы. Забрала жа кампенсацыю іншая пенсіянерка, якая таксама пацярпела ад махляроў. Ее убедили, что она участвует в поимке мошенников, и поручили забирать деньги у других пенсионеров. По такой схеме она получила еще 50 тысяч рублей у 70-летней женщины. Денежные средства изъяты и будут возвращены владелицам. Возбуждено уголовное дело за мошенничество. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю правяло прамежкавыя вынікі пытання «Народны кантроль», у межах якога можна ананімна пакінуць водгукі датычнай працы крамаў па ўсёй краіне. Паводле ведомства найчасцей беларусы скардзіліся на адсутнасць цэннікаў, брудныя кошыкі, паводзіны прадаўцоў і пратэрмінаваныя тавары. Больш за ўсё такіх нараканняў сабрала Менская вобласць. Найлепшая сітуацыя з чысцінёю, асартыментам, наяўнасцю цэннікаў і агульным парадкам у гандлёвых пунктах на Гарадзеншчыне. Пакуль што беларусы пакінулі водгукі пра 170 крамаў па ўсёй краіне. Аднак як чыноўнікі спраўджваюць праўдзівасць паведамленняў, у маргу не ўдакладнілі. А пытанне працягнецца да 10 жніўня. Са звестак праваабаронцаў у Менску масава распачынаюць крымінальныя справы супраць удзельнікаў пратэстаў 2020 года. Найчасцей у межах 342 артыкулу за ўдзел у дзеяннях, што, на думку ўладаў, парушаюць грамадскі парадак. Такі ўсплёск звязваюць з заканчэннем неўзабаве 5гадовага тэрміну даўніны. Аднак ці паспеюць асудзіць на гэтае пытанне ў эфіры студыі «Белсат» адказала адвакатка Марыя Колесава-Гудзеліна. Можна паспець, калі хутка рабіць. Я бачыла справы, якія і за месяц следчыя рыхтавалі, потым гэтыя справы выходзілі да прокурора, хутка прокурор передавал у суд, і суд дакладна таксама хутка назначал гэты тэрмін для разгляду. Але застаецца вельмі нешмат часу. Першыя ўжо пайшлі сёння 21 июля. У нас ёсць выпадкі по 342 артыкулу таксама за падзеі ліпеня 2020 года. Таму па некаторым дзеянням гэты тэрмін скончыўся. Беларусы набылі ў Нацыянальнага банку больш за 12 тысяч купюраў наміналам 80 рублёў. Пра гэта расказаў першы намеснік старшыні праўлення Галоўнага банку краіны Александр Ягораў у эфіры дзяржаўнага тэлебачання. Ты патлумачыў, чаму варта набыць сабе такую банкноту. Это хорошая сувенирная продукция, подарок. Сувенирная не значит, что им нельзя платить, оно все равно остается законным платежным средством, но тем не менее это хороший подарок, который можно подарить и родственникам, и гостям, которые прибывают из других стран. Купюра наміналам 80 рублёў з'явілася ў Беларусі ў канцы сакавіка. Яе выпуск прымеркавалі, цытата, да 80-годдзя перамогі савецкага народу ў Вялікай айчыннай вайне. На банкноце намаляваны манумент «Мужнасць» мемарыяльнага комплексу «Берасцейская крэпасць-герой». А на адваротным баку рукі маці і дзіцяці на фоне брамы Менску і кветак яблыні. Агульны тыраж склаў 80 тысяч штук. Трэці раунд перамоваў паміж Украінай і Расіяй можа адбыцца 23 ліпеня ў Стамбуле. Пра гэта ў сваім вечаровым звароце распавёў украінскі прэзідэнт Уладзімір Зяленскі.
Новы раунд перамоваў у Турцыі будзе мець тэхнічны характар. Раней Владимир Зеленскі паведаміў, што дэлегацыя з Кіева будзе ставіць пытанне вяртання ваеннапалонных і выкрадзеных Расіяй украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў, а таксама рыхтавання да меркаванай сустрэчы кіраўнікоў абедзвюх дзяржаваў. Папярэднія два раунды перамоваў прайшлі ў Стамбуле сёлета ў траўні і чэрвені. Яны прывялі да абмену палоннымі, аднак ніякіх пэўных крокаў у спыненні поўнамаштабнай вайны не было зроблена. У Бангладэшы сёння дзень жалобы. Напярэдадні ў сталіцы краіны горадзе Дака навучальны вайсковы самалёт упаў на будынак каледжу. У аварыі загінулі не менш як 19 чалавек, яшчэ 164 параненыя. Катастрофа адбылася з вайсковым самалётам кітайскай вытворчасці. Са словаў прадстаўніка ўзброеных сілаў Бангладэшу, самалёт узляцеў з вайсковай базы для выканання стандартнага навучальнага палёту. Аднак неўзабаве пасля ўзлёту ў машыны ўзнікла тэхнічная няспраўнасць. Самалёт упаў на тэрыторыі каледжу ў раёне Утара у Дацы, дзе ў гэты момант навучэнцы здавалі экзамены і наведвалі звычайныя заняткі. Для высвятлення прычынаў катастрофы стварылі адмысловую вайсковую камісію. Цуды часам здараюцца. Гэта адчула беларуска, якая жыве ў Польшчы. Яна змагла атрымаць кампенсацыю ад лоўкостера Wizz Air. Што праўда, справа заняла больш за 2 гады. Нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі задаліся пытаннем, а калі пасажыр мае права нешта патрабаваць за затрымку рэйсаў. Прынамсі, у еўразвязе ёсць агульныя правілы для ўсіх авіаперавознікаў. Там дакладна распісана, калі можна патрабаваць кампенсацыю, а калі не. Да прыкладу, авіякампаніі не абавязаны нічога плаціць, калі палёт не адбыўся праз акт тэрарызму, забастоўку працаўнікоў аэрапорту, сур'ёзныя неспрыяльныя ўмовы надвор'я, палітычныя беспарадкі і гэтак далей. Калі ж віна на перавозніку, то можна цягам 3 гадоў патрабаваць на кампенсацыю. У рэгламенце нават прапісаныя сумы, на якія можна разлічваць ад 250 до 600 еўра. Таксама пасажыр можа патрабаваць прынамсі вяртання грошай за білет пры овербукінгу. Гэта калі авіякампанія прадала на рэйс больш квіткоў, чым месца ў салоне. Якія яшчэ ёсць нюансы сістэмы кампенсацыі, чытайце ў адмысловым матэрыяле на нашым сайце. Гісторыя сям'і беларускіх дызайнераў, якія ўжо 2 дзесяцігоддзі жывуць у Празе. Яны знайшлі свой гарманічны дзен у Чэхіі, але не губляюць сувязі і з роднаю Беларусю. Тут Францішак Скарына, знаны як каралеўскі лекар і садоўнік, а беларусы як людзі з глыбокімі каранямі. Фрагмент відэа ўжо цяпер, а поўнае выданне новай серыі праграмы «Від на жыхарства» глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайф. Тут вот прям в таком центре, конечно, тяжело жить простой жизнью. Но и в Праге еще, мне кажется, не все не самым худшим образом. Раз мы уж тут, пошлите смотреть на место, где предположительно мастерская Франциска Скорины. Прага, она, не знаю, мне кажется, она всегда имела вот свою какую-то патину, потому что вот этот старый город, он очень живописный. Я вот эту пражскую атмосферу и пражские разные районы люблю, обожаю. И даже сейчас я просто как в путешествие отправляюсь. Всегда это очень весело и интересно. До 2020 года или до начала войны, собственно, никаких преград сюда приехать не было. Мы у нас на районе. Прага 7. Волшевицы Летна. Это реально самый крутой район в Праге. Здесь живут все наши друзья, дизайнеры, художники, архитекторы. У Беларусі ўсё часцей можна сутыкнуцца з экзатычнымі звярамі проста ў дзікай прыродзе. Чарговае пацверджанне таму выпадак пад Гомлем. У лесе каля абласнога цэнтру заўважылі дзікабраза. Выявілася, што жывёліна збегла з адной з мясцовых сядзібаў. Пабачыць беларускага дзікабраза можна і далей у нашым эфіры без каментара.